Ведаеце, чаму тыдзень таму у Менску маліўся амерыканскі прапаведнік, сябар Дональда Трампа. А таму, што наступае такая развязка, пра якую будуць гаварыць стагоддзямі. І Беларусь у гэтай развязцы цэнтральны элемент. Сёння гараць украінскія гарады. Гарыць ужо Масква раз-пораз. Але калі запалае ў Беларусі, то ўсё пакрые напалмам, калі спраўдзіцца гэты сцэнар. У эфіры «Карані праблемаў» усіх вітаю. Гостя студыі, публіцыстка Аксана Колб. Добрый день. Гісторык-аналітык Евген Красулін. Дзень добры. Мы пачынаем. Далі ход тэндэнцыі, якой я сапраўды баяўся. У пачатку тыдня Мінабароны Беларусі паведаміла, што начались тренировки боевого применения ядерного оружия и ядерного обеспечения. Слухайте, трэба разумець, што ў выпадку чаго, калі сітуацыя выйдзе з-пад контроля, былі ж ужо вучэнні над Балтыяй, над Балтыйскім морам, трэніравалі ядзерныя ўдары, у тым ліку па цэлях у Беларусі і па Расіі, але ў Беларусь у першую чаргу. План такі: незаўважна дастаўляць боепрыпасы у Беларусь, значыцца, незаўважна вось гэтае шасі перасоўнае у нейкія невызначаныя раёны для нанясення ядзернага ўдара, пакім не паведамляюцца. Кажуць, што это нармальна, бяспечна, все, нікому небяспекі не нясе. Што ж вы тады трэніруеце? Калі, не дай Бог, пачнецца заваруха, удар у адказ па Беларусі, а то і папераджальны. Хоць у дактрыне краін НАТО няма папераджальных ядзерных удараў, але хто ведае? Калі пачнецца па Беларусі прыляціць, і ведаючы там удар па Хірасіме і Нагасакі, сукупная магутнасць была колькі там 40 кілатон. Загінулі 200 000 чалавек цягам 5 гадоў. Десяткі тысяч адразу першыя гадзіны. То эта ракета ASMP, іх боегалоўка, так мінімум самая слабая 100 кілатон. Уявіце сабе, што здарыцца з Менскам, калі одна такая ракета туды потрапіць. Все ж не павінна гэтага нібыта здарыцца. Што вы думаеце, як гісторык, ці можа сітуацыя выйсці з-пад кантролю? Так, вось гэтая цікавая фармулёўка, но гэта ж не павінна здарыцца, так? Это тое, што казалі у тым ліку ў лютым 22-го году. Гэта, слухайце, гэта ж смешна. Пабрацаюць мышцамі зброі, пабрацаюць. Яны ж не настолькі дурныя, каб улезці вось у гэтую авантуру, казалі ў 22-м годзе. І, дарэчы, вось гэты страх не перад, скажем так, канфліктам, перад перспектывай канфлікта. Ён прымушае быць, у тым ліку аналітыкаў, больш аптымістычнымі у сваіх прагнозах. А вось якраз гісторыя, пра што вы запытваеце, яна гэты аптымізм так, крышачку зніжае. Бо калі мы паглядзім на гісторыю, вось, калі ласка, 2 сусветныя вайны ў 20 стагоддзі. Як яны пачыналіся? Уласна кажучы, ніхто ж не жадаў гэтага. Больш за тое, была такая супольная не тое, што канцэпцыя, кансэнсус, што еўрапейцы проста ў сілу развіцця сваёй цывілізацыі не могуць ваяваць адзін з адным. Там недзе вось гэтыя ўсе папуасы, дзікуны, нават калі мы гаворым пра Балканы тагачасныя, яны могуць ваяваць. Но каб цывілізаваны француз, цывілізаваны брытыец, цывілізаваны немец пайшлі забіваць адзін аднога дзе-небудзь у Фландрыі, не, такога быць не можа. І вось гэта быў вельмі магутны удар па вось гэтай веры ва ўсемагутнасць чалавечага розуму. Дарэчы, што прывяло еўрапейскую філасофію да даволі вялікага крызісу, наступствы дагэтуль адчуваем. І вось зноўку пачалося ж з таго, што расло напружанне, вось гэты вузел усё зацягваўся, нарастаў новымі там ніткамі і гэтак далей. І ў выніку бабахнула з таго, што вось Гаўрыла Прынцып прыйшоў, стрэльнуў, і ўсё. Вы пра першую сусветную. Так, гэта першая сусветная. Другая сусветная пачалася яшчэ больш анекдатычна. У нас, канечне, вось гэтая сидзіць вера, што яна пачалася у верасні 1939 году з нападу на Польшу, Трэцяга райху. Насамрэч, у Азіі яна пачалася так. У Ціхаакіянскім рэгіёне. Я б казаў, усё ж такі ў раёне Пэйдзіну, які нам больш звычайна называць Пекінам, но будзем усё ж такі карыстацца сучаснымі ўжо трэндамі. Бэйдзін, сталіца
тагачаснай кітайскай рэспублікі, і там размешчаны японскія войскі. Гэта лета 1937 году. Японскія войскі размешчаны ў адпаведнасці з мандатам легінацыю, яны замяшаюць нямецкія войскі, якія былі там да паразу ў 18 годзе. І, зразумела, паміж Японіяй і Кітаем вялікая напружанасць ідзе. Усе хочуць напружанасць, усе хочуць вось гэтымі сваімі цягліцамі памерацца іншымі месцамі. Но вайны не хоча ніхто. Пакуль у адзін цудоўны дзень, вось якраз улетку 1937 году, побач з мостам Марка Пола, выходзіць рота японская на манеўры. Пачынаецца страляніна, хто страляў, дагэтуль невядома. Хуценька камандзір збірае японскіх жаўнераў, аднаго няма. Куды ён падзеўся? Кітайцы, канечне злобныя кітайцы яго захапілі ў палон. Вось, прыходзяць да мясцовых кітайцаў, да іхняга камандзіру, кажуць: так, калі ласка, дайце нам аглядзець вашу фартэцу, там побач з мостом Марка Пола стаіць фартэца, цяпер там музей, дарэчы, вайны. Каб мы пераканаліся, што наш таварыш не ў вас. Кітайцы кажуць: а не пайсцілі вам таварышы, у вас лет, вось у будучыні будзе расійскі вайсковы карабель, вось за ім, прыблізна. Японцы тут жа займаюць пазіцыі насупраць гэтай фартэцы, і зноўку слова за слова, адны падцягваюць падмацаванне, другія падцягваюць падмацаванне, артылерыю падцягнулі, пачалася кананада. Што самае цікавае, жаўнер знайшоўся праз 20 хвілін пасля пачатку ўсяго. Вось толькі японцы занялі пазіцыі насупраць фартэцы, ён з'явіўся. Страўнік у яго прахапіла. Вось страўнік, проста. І калі гэта высветлілася, а ўсё ўжо пачалося, японскі камандзір кажа: не, гэта супраць майго самурайскага духу пакідаць нашыя пазіцыі. Так, таварыш знайшоўся, но не, мы ўжо выйшлі на сцяжынку вайны. І вось так за хворага страўніка разгарнулася просто каласальная па маштабах вайна, мы пра яе не ведаем. Просто для нас ціхаакіянскі рэгіён заўжды быў недзе на далёкай-далёкай перыферыі. А насамрэч, гэта ўжо тады быў той рэгіён, дзе вырашаліся лёсы свету. І вось пачалася паўнамаштабная, як мы цяпер казалі, вайна Японія супраць Кітаю. Да гэтага так, яны, як і ў гісторыі з Крымам, адцюснулі Маньчжурыю у Кітаю. Вось, а тут яны пачалі паўнамаштабную вайну. Скончылася гэта 20 мільёнамі ахвяраў у Кітаі, і гэта ў выніку прывяло і да атакі на Пёрл-Харбар, і да ціхаакіянскай вайны вялікай. І у выніку гэта скончылася толькі 2 верасня 1945 году. Уліўшыся, дакладней далучыўшы да сабе і канфлікт у Еўропе. Вось, ведаеце, калі я гляджу на цяперашнюю сітуацыю, мне больш і ўсё часцей прыходзіць у галаву вось гэтая паралель з тым, што было тады. Вось, но галоўнае было тое, што вось гэтая напружанасць, калі падаецца, ніхто не хоча пераходу да стадыі вайны гарачай, яна ўсё роўна вось прарвецца гэта іскра. Прорвецца, як у 14-м стрэламі Гаўрылы Прынцыпа, і як у 37-м вось гэтым знікненнем жаўнера, які проста адышоў у кусцікі. І гэта тое, што там мы апасаемся, напалмам заліта, гэта такі лайт-варыянт. Я апасаюся, што на месцы Беларусі будзе проста шкляная корка паверх зямлі. Шановныя гледачы, напішыце, калі ласка, ў каментарах, якія вашы мары, вы б хацелі паспець рэалізаваць перад апакаліпсісам. Ну, бо паслухаўшы спадара Яўгена, слухайце, ёсць і больш людзі з крутым норавам палохаюць. Я думаў, што я тут самы палохальшчык, а тут яшчэ іншае ёсць. Спадарыня Аксана, як вы думаеце, палыхне ці не палыхне? Ну, па-першае, дзякуй, калегі, за экскурс такі гістарычны, але я хацела б нагадаць, што вайна гэта не толькі напружанасць, да, у нешта выліваецца. І тое, пра што казаў мой калега, гэта нагоды для вайны, для пачатку вайны. А кожная вайна ўсё ж такі пад сабой, да, пад такім фундаментам мае прычыны. Прычым прычыны аб'ектыўныя і суб'ектыўныя. І калі мы кажам пра сённяшнюю сітуацыю, то да, можна пагадзіцца, што ёсць прычыны суб'ектыўныя, яны ўжо так саспелі, і да, мы можам пра іх казаць. Што тычыцца аб'ектыўных прычынаў, то пакуль няма ні адной выспеўшай аб'ектыўнай прычыны, якая б дала вось той штуршок да новай вайны. Прычым неважна якой, ядзернай ці не ядзернай, аб'ектыўную прычыну яшчэ няма. Суб'ектыўную
Но я вам зараз назову Хоць чым, ну, аб'ектыўную прычыну. ну, Яна такая, што расейцы не атрымліваюць стратэгічных нейкіх вынікаў ва ўкраіне зараз. гэта суб'ектыўная Гісторыя паказвае тое, што калі яны там не атрымліваюць вынікаў на вайне, у іх здараецца дэстабілізацыя. Іхныя навукоўцы там всякія пралічваюць, там аналітыкі і так далей. Яны разумеюць, Гэта не зараз прычыны, гэта патрэбна наступствы. Это все ж таки іншае. зараз патрэбныя хуткія перамогі. Трэба нейкую пабеданосную вайну, Ну, што-то паказаць. гэта пра беларускага іншае. государства. Праблема вызначэння прычынаў наступстваў. Так, Ну, так. пра гэта можам Да, празмаўляць. ну, потым, гэта калі тэма Аксана все ж таки выкажацца іншая. да канца. Я про іншае хочу сказаць, да? Вось тое, што мы зараз сидзім і разважаем, пра будзе не будзе, выпаліць не выпаліць. Ну, па-першае, мы на гэта ўплываць не можам ніяк. Вось, ну, ад слова проста ніяк. Гэта першае. Па-другое, калі сапраўды нешта будзе, да, гэта будзе ядзернае, да, гэта будзе з усіх бакоў, і спадзявацца на тое, што нехта выжыве у бункеры ці не ў бункеры, ну такое сабе. Таму ў гэтым сэнсе я б сказала, што беларусы тут у больш выгоднай пазіцыі, бо мы загінем адразу. А вось што будзе з іншым светам, ну гэта наогул пытанне, да? Больш за тое. Выбачайце, Што Аксана. будзе з планетай, наогул невядома, да? І тут, ну, вось пра гэта разважаць я не бачу Ремарка. сэнсу. Я якраз на днёх нарваўся на відэо аднаго расійскага патолага-анатома, які распавядаў даволі цікава, распавядаў увогуле пра смерць, там, развіццё смерці. Вось, ён у яго запытаў вядоўца, а самая лёгкая смерць якая? І он казаў, вось мы тут параіліся з калегамі і прыйшлі да высновы, што самая лёгкая смерць у эпіцэнтры ядравага выбуху. Я падумаў так, ужо рыхтуюць глебу для гэтага аптымізму, калі палятуць ракеты. Вы ў такім горадзе зараз жывяце, куды большая імавернасць, што прыляціць, чым у тым, дзе я жыву. Ды Ды яшчэ ў ладна, такім месцы, ды што ладна. накрые адназначна. Спадарня Аксана, а у вас ёсць нейкія мары, якія вы не рэалізавалі, а хацелі бы? Вот моя дачушка марыць пра мульціпу, пёс такі. Мне ёсць мара. Прычым яна, ну, як мне здаецца, да, для мяне гэта яна не толькі аптымістычная для мяне, але для ўсяго свету. Я мару набыць домік у Крыме. І я веру, што гэта будзе. Ну, не тое, што набыць зямлю і пабудаваць там дом. Спадарня Аксана, пра што вы гаворыце? Ну, вось такая мяне мара. Правакацыя на падыходзе. Ведаеце, мне са мной звязаўся вайсковец украінскі, вот асоба, якая у Кіеве стаіць каля агромнага экрана і назірае, куды дроны ляцяць. Таму што ў мяне зараз там у соцсетках, відаць, людзі бачаць, што я там папярэджваю і так далее. Мільённыя прагляды ёсць у тиктоку. І вось ён мне кажа, слухай, ну вот у мінулую суботу, калі здавалася правакацыя з Беларусі не здарылася, а чакалася правакацыя. Чакаўся удар па Мазыру, нібыта украінскімі дронамі, каб завязаўся канфлікт на беларуска-украінскай мяжы з розных прычын. Украінцы баяліся, чакалі правакацыі. І назіралі за дронам, хутчэй за ўсё шахедам, які там кружляў вакол Мазыра, ну і знік у раёне Капаткевічаў. То бок, ужо тады магла правакацыя здарыцца. Відаць, збілі гэты дрон. Да дронаў гэтых кожны дзень лётае. Ну, ведаеце, каля Мазыра, от там менавіта чакала Гомеля, дзе заўгодна. Мы блізкія да чагось. Запярэчанне наконт таго, што будзе удар, такі пад чужым сцягам па Мозыру. Расейцам гэта не трэба. У іх зараз так гэтыя ўсе НПЗ палыхаюць, што мама дарагая, і трымаць Мозыр і наваполацак, якія могуць забяспечваць іх войска палівам, ну гэта, ведаеце, гэта сабе нават не ў калена стрэліць. 23% іхных магутнасцяў нафтавых. Я думаю, што ўжо больш. Ужо можа быць больш. Ну, это 2 нафтазаводы ў Беларусі не такія значныя. Ну, тым не менш, калі альтэрнатыва няма, а тут ёсць. Ну, прынамсі, некаторыя, не тое, што гаранты, но засцярога з боку украінцаў біць па іх. Можна карыстацца, і варта карыстацца, чаму не? Это можна так на салодкае пакінуць. Ну, кроме таго, блізка да фронту, таксама. Хутчэй украінцы будуць шукаць падставы удару па гэтых заводах, на мой погляд, чым расейцы. Што адбываецца в гэты напружаны момант, так? Раней мы абмяркоўвалі Віктора Лукашэнку, які лятае ў Аман. Тавараабароту няма,
паміж Беларусю і Аманам. 50 мільёнаў даляраў. Да што это за грошы? Ну гэта Господи. нема агульнадзяржаўнага, Не, чакаецца, ну. Агульнадзяржаўнага. Віктор Лукашенко я думаю, досыць Где мой дарагі кошелек? Я вам тавар. 50 мільёнаў зараз даст. Это не грошы абсалютна. Што А ён асабістае? лятае туды. Лятае. Асабістыя справы вырашаюць. Гіпотэзы, што неяк там свае капіталы выводзяць ужо перад чымсьці, перад апакаліпсісам. Может быть, думаюць, што там не на всю планету, а там в тым Амане не згараць іхныя грошы. Так вось, калі у Беларусь прылятаў прапаведнік амерыканскі, у той жа дзень раптам з'явіўся Мнангагва, прэзідэнт Зімбабве. У іх жа з Лукашэнкам адносіны. Там з Зімбабве яшчэ смешнейшы тавараабарот, 26 мільёнаў у год, яго няма. Ну і для чаго ты прылятаў? Калі гандлю паміж дзяржавамі няма, ці не збіраецца Александр Рыгорович? Вот это вот план, які мы абмяркоўвалі, эвакуацыі з Беларусі, калі стане гораша, да? Кудысьці вот в это Зімбабве, значыцца, паехаць, сядзелі, абмяркоўвалі, напэўна, што, слухай, дай мне сваіх зберажэнняў, там хаця б 4/4 частку, там 10 мільярдаў, каб все было нормально, каб я цябе ў Зімбабве прыняў. А можа наадварот? Не? А што, Ну, навошта? што, Навошта это Для мяне Мнангагва? тут тры версіі. Давай, Узнікаюць давайте версіі. ад гэтага візіту ў Зімбабве, бо ну па-першае, незразумела, хто ў каго будзе хавацца. І хто каму грошы прапануе, Так, дарэчы. у Зімбабве таксама ж сітуацыя не айс для рэжыму. Там, памятаеце, Роберт Мугабе быў такі мужычок, доўга пражыў, но ў выніку яго папрасілі, і вось зноўку тое, што адбылося, тое, што, уласна кажучы, для нас рэальны сцэнар, будзем аптымістамі, не будзе ядравага канфлікту насуперак Чэхава, які казаў, што вісіць стрэльбу ў першым акце, у трэцім стрэльне. Вось, будзем спадзявацца, што ўсё будзе добра, Расія да восені разваліцца разам са сваім фронтам. Вось будзе ў нас пераходны перыяд, і будзе як у Венесуэле, у той жа Зімбабве, калі прыходзяць людзі з атачэння папярэдняга дыктатара. І, уласна кажучы, працягваюць папярэднюю мадэль. Но развіваць тут не зусім дакладны тэрмін, адэкватны Утрымліваць, я б сказала. Утрымліваць, абсалютна Прычым верна. зусім на іншым узроўні ўжо так. не, бо вертыкаль яна вертыкаль Вось, такая. а загніваць гэта можа так, ну, некаторы час, асабліва калі знойдуць вонкавыя рэсурсы. Дык вось, наконт Мнангагвы, ён, па-першае, дзядуль таксам старэнькі, яму ў верасні будзе 84. Па-другое, у іх там ёсць праблемка палітычная, выбары галасавання. У Зімбабве, праўда, не ўсе агульныя выбары, там галасаванне ў парламенце. Но па вельмі чуллівых тэмах. Гэта працяг тэрміну прэзідэнцкіх паўнамоцтваў. Па гістарычнай статыстыцы, нават калі дыктатары паспяхова праводзілі аперацыю выбары, перавыбары сабе, усё роўна вялікая ступень рызыкі згубіць уладу рэжымам гэтага дыктатара ў той жа год, цягам вось 365 дзён. І для Мнангагвы, дарэчы, у Зімбабве грамадства, яно, скажем так, не менш развітае, чым у Беларусі. У нас такія расійскія пакуль уяўленні пра афрыканцаў, а насамрэч, слухайце, Ну, Малаві там развітая прагрэсіўная дзяржава, но Зімбабве, ну што, мы кажам не пра дзяржаву, мы кажам пра грамадствы. Тое ж самае можна казаць пра Беларусь, што радасна і кажуць, і мы упарта, як вы заўважылі, спрабуем давесці да свету усяго ў тым ліку афрыканскага, што трэба падзяляць рэжым, дзяржаву і беларускае грамадства. Яны Вось падзяляюць. так і Даруйце, у Фейсбуку разыходзіцца карцінка, нейкая па-ангельску напісана, не беларусы рабілі, што ў беларусаў у свеце самы высокі IQ. Хтосьці там на гэта ўзроўні даўно ісландцы Даўно. ходзяць. Ну, ўжо ж это все ведаюць. Вось, ну я б казаў, што беларусы, канешне, людзі разумныя, падчас у некаторых ум за разум нават заходзіць. Дык вось, дарэчы, вельмі цікава, для зімбабвійцаў уже візіт Мнангагвы таксама цьмяны лес. Ніхто не ведае, што ён так скокнуў. Калі ён вярнуўся абратна, у яго адзін журналіст запытаў, што гэта было. І Мнангагва адказаў літаральна, што кароль можа ездзіць, калі ён захоча. Вось, канешне, тут за гэтай бравадай я б таксама заўважыў некаторы страх перад перспектывамі развіцця сітуацыі. Бо зімбабвійцы могуць яму таксама казаць сыходзь, як у свой час беларусы казалі Лукашэнку. І вось тут пытанне, хто у каго шукае прытулак. Лукашенко ў Зімбабве ці Мнангагва ў Беларусі.
І колькі грошай змясцілася ў тым самалёце, на якім ён прыляцеў. Ну, і зноўку, хто, у якім кірунку гэтае золата Не, паляцела. так я про тое, І гэта, вось у сувязі з перспектыўкамі ядравага апакаліпсісу, які мы такімі фарбамі яскравымі апісалі крыху раней, уласна кажучы, Зімбабве і ўвогуле афрыканскія краіны, у іх больш шансаў застацца ў баку. Канечне, ядравая зіма, ўсё такое, разрывы ланцугоў паставак, голад, но тым не менш там выжыць, канечне, будзе больш перспектываў. Таму То-то і яно. вось можа там якую норку ўжо сабе Лукашенко рые, вось паміж барадавачнікамі і мурав'едамі, дзеля таго, каб схавацца. Можа нават без золата нельга абліцаваць норку золатам і там схавацца. Вернемся да іку беларусаў, да? Що ж такі, калі сапраўды гэта ўсё развернецца, то хутчэй за ўсё зямля наогул сыдзе з арбіты. І там ужо ні норкі, ні золата, нічога нікому не трэба Пытанне, будзе. канешне, Таму да так. фізікаў, но не ведаю наколькі. Ну, прынамсі, тыя вось расклады, якія рабіліся, яны якраз пра гэта і казалі. Вось што мы зараз можам зрабіць? Вывучаная бездапаможнасць. Не, гэта не вывучана просто чаму? абмеркаванне вось гэтых праблемаў, як бы, да, ну, яно ні да чого не вядзе. Чаму? Хапае іншых праблемаў, якія сапраўды можна абмеркаваць, чым тое, будзе ён ці не будзе. Прадаюцца Ну, бункеры, спадарыня Аксана. Ну, Я вам толькі кажу, што- я, дарэчы, у Ну, такім Євген, адным так- бункеры антыядзерным ва Такое ўкраіне ўражанне, пабываў. што вы Аптымізму гэта не вырабляеце дадае. гэтыя бункеры, да, і зараз будзеце іх Каб гандляваць. прадаць камусьці. Не, на жаль, не раблю. Ну, шановныя гледачы, як вы Гэта думаеце? бізнес-ідэя такая. Як вы думаеце, куды? Это Лукашенко рыхтуецца в Зімбабве, значыцца, в землянушку, так? Каб ад ядзернай вайны схавацца. Ці Мнангагва хоча вот у Беларусь прыехаць, адкрыць зімбабвійскі рэстаран. Вось якраз можна і паразмаўляць, якія імаверныя сцэнары могуць нас чакаць ужо ў гэтым годзе. Бо сапраўды вось азіраемся у красавік месяц і памятаем, які вал панічных проста заяву ішоў ад праўладных расійскіх экспертаў. І не толькі экспертаў, але там жа і гэтыя Гіркін там і военблёгеры, так далей. Боня. Вось я хоць вывучыў, хто такая Боня. Оказывается, ніхто. Я думаў, собака. Но тым не менш. А это спявачка. Вось, не, яна не спявачка, яна хутчэй блёгерка таксама. Вось, но тым не менш у яе ўплыў вялікі. І тут зноўку, ну, даводзіцца прызнаць, што ў Расіі сітуацыя не айс таксама. І што тут можа быць, вось, як зноўку, 18-й год. Улетку 18-го году, мы кажам пра 1918, кантэкст Першай сусветнай вайны, у 18-м годзе немцы ж яны яшчэ знайшлі рэсурс для маштабнага наступу на заходнім фронце. Я маўчу ўжо там пра ўсходне, но зразумела, расейка развалілася. Вось калі гэты наступ распачаўся, паспяхова спачатку для немцаў, але потым высветлілася, што ззаду іх пустэча. Яны вычарпалі ўсё. Пачытаецца зноўку рэмарка на заходнім фронце без пераменаў. Там паказана вось гэтае вычарпанне рэсурсаў. І ёсць спадзяванне, пакуль што ёсць, што Расія паўторыць лёс нямецкай імперыі, што будзе поўнае вычарпанне рэсурсаў, і яны проста вось яны пойдуць у апошні свой наступ наўрад ці з тэрыторыі Беларусі. Там хутчэй абаронныя пазіцыі рыхтуюцца, зноўку, на мой погляд, для атакі на Еўропу. Якая гэтая атака будзе, можна паразмаўляць. Ось, і тады проста мы будзем назіраць, як у расійскай імперыі у 17-м годзе разваліўся фронт, як у нямецкай імперыі ў 18-м годзе разваліўся фронт, так і ў гэтай расійскай недаімперыі пачатку 21-го стагоддзя таксама можа разваліцца фронт. Не скажу, што гэта будзе лёгка для Беларусі. У любым выпадку прасцей, чым масіраваная ядравая атака, тут няма ніякіх сумненняў, но вось гэтая хваля расейцаў са зброяй, пэўнымі асаблівасцямі светапогляду, пэўнымі асаблівасцямі ў паводзінах і менталітэтам, давай так казаць. Я не люблю гэтае слово, я так і не ведаю, што гэта такое менталітэт. Вось тое, што я чытаў па вызначэннях. Вось, но гэта хутчэй культура. І вось яны прыедуць у Беларусь.
Вось да гэтага трэба рыхтавацца. Вось тут, Аксана, я думаю, можна штосьці Тут зрабіць можна, у безумоўна. гэтым кірунку. Я б, канешне, казаў і ў кірунку прадухілення ядравага канфлікту. Можна штосьці зрабіць. Но я не ведаю, наколькі ў нас ёсць часу дзеля таго, каб гэта ўсё абмяркоўваць. Вы ведаеце, часу мала, таму што расейцы ўжо папёрлі ў Беларусь. Кожная 10-я кватэра ў Менску набываецца грамадзянамі Расійскай Федэрацыі. Як набылі, так і прададуць. Гэта не Можа праблема. быць і так. А расейцы выдалі, Праблема Пуцін можа быць. падпісаў закон, вот ужо афіцыйна, так, пра абарону, значыцца, пра замежныя аперацыі расійскіх войскаў за межамі Расійскай Федэрацыі. Вот этих вот, што ў Беларусь едуць, яны таксама ж могуць абараняць, так? Можа і так павярнуцца сітуацыя. Я б часцей все ж таки раіла чытаць каментарі беларусаў на усялякія выказванні і дзеянні расейцаў. І можна тады будзе Рэакцыя там досыць жорсткая. Так. Но я спадарня, Аксана, мы І гэта паговорили... толькі вершыня Так, айсбергу сапраўды, гэта тыя, хто піша, а Мгм. хто проста моўчкі сядзіць і чакае, як бы тут, то гэта іншае. Таму я б тут не бачыла праблемы, таму што гэта праблема вырашаецца за некалькі гадоў і прычым без крыві. Мы з вами пагутарылі ўжо пра ядзерную смерць. Я хачу з вами абмеркаваць канвенцыйную смерць. Ва ўкраінскім медыаполе, значыцца, тварыцца, Зеленскі выказваецца пра Беларусь, Павел Паліса, значыцца, іхны галоўнакамандувач этой сырскі. Все пра Беларусь не злазяць з языка. Ну, па-першае, чакалі правакацыі, пра якую я вам гаварыў, яна, дзякуй Богу, не здарылася. А вось, пакуль што, у кожны момант можа здарыцца. Ну, баяцца, што што-то вот з Беларусю пачнецца. Ці ў чым справа? Ну, просто все медыаполе украінскае ў Лукашэнку, в Беларусі, будзе наступ з Беларусі, што вырашанае пытанне паўторны наступ на Кіеў, пытанне толькі ў тэрмінах, от сошым, калі кантынгенты расійскія будуць там ужо там збірацца ў Беларусі. Все, будзе. З Беларусі пачнецца. Альбо як альтэрнатыва все-таки ў кірунку Балтыі, да? Ну, як вы думаеце? Это, конечно, не ядерная война, все-таки вот спадар Евген выказаў думку. Палыхнеце не, паспрабуеце вот этой плацдарм скарыстаць для вот таго, пра што украінцы кажуць. Ну, давайте узгадаем, колькі разоў ужо такія хвалі былі. Да вот я не прыгадаю. А былі, яны У літаральна пачатку вайны і все. Не, літаральна кожны год украінскія медыа пачынаюць разгортваць гэту З кампанію. прэзідэнтам, з першым намеснікам Просто зараз іншая адміністрацыі. сітуацыя, зараз яшчэ менш узгадваюць пра Украіну. Можна нават сказаць, што на сённяшні дзень пра Украіну фактычна забыліся. Прычым забыліся менавіта міжнародныя медыа, забыліся палітыкі і ўсе іншыя. Таму ну варта хоць неяк звяртаць увагу, а як яшчэ можна звярнуць увагу? Тым, што людзі гінуць, ну так, гінуць, уже все да гэтага прызвычаіліся, на жаль. Гэта ну, такая логіка развіцця ў прынцыпе любых падзей і любых дзеянняў медыа. Таму варта працягнуць чым? Што вось ёсць Беларусь, якая пагражае не толькі ўкраіне, але яшчэ і захаду. Таму звярніце ўвагу, калі ласачка, на Украіну, бо мы тут ужо самі у сваім гэтым соусе спрабуем нешта вырашаць, і мы вырашаем, а вы на нас не звяртаеце ўвагу. А плюс яшчэ Трамп, які да, увесь час там Беларусь, колькі разоў Трамп узгадаў за апошні час Украіну. Ну, дакладна менш, чым Беларусь. Таму ну, гэта такі прыём даволі эфектыўны, хаця часам, ну, вось, як у тым, да, у той байке, калі увесь час крычаць воўкі-воўкі, то ну, можна ў нейкі момант і застацца без дапамогі. А можна я запярэчу? Так, ласачка. А вы чаго чакаеце? Тут якраз я б казаў, што аналогія не з байкай воўкі, а тут хутчэй вось якраз той сітуацыі, якая папярэднічала Першай і Другой сусветным войнам. Гэта накручванне. Гісторык на все 300%. Ну, што рабіць? У мяне ў дыпломе гэта напісана. Ось, і якраз тут ідзе не тое, што, скажем, ложныя трывогі, наадварот, гэта ідзе накручванне. З аднаго боку украінцы, так, і Зеленскі, а з іншага боку, што Лукашенко адстае, што ли? Што ён не так даўно абвесціў, што так мы мусім рыхтавацца да вайны. Будзе вайна. Будзе І вайна. Беларусь будзе тэатрам баявых дзеянняў. Не, У пасля гэтую сказала, сераду конечно, лепш, калі Тур нічога не будзе. паўтарыў, што вайна будзе.
Вот вайна будзе, ён паўтараў разоў 8 ужо. І тут давайте працягнем гэтую ідэю, разлік на што яны таксама не хочуць вайны. Яны разумеюць, што ім прыляціць канвенцыйна, ядрава, але прыляціць абавязкова. На Трампа Не. Будзе вайна, ўмешвайся, Разлік не на канвенцыйную вайну, а разлік на вайну гібридную. Вось гэтае раздзёргванне нерваў, як у тую ж сераду перажылі, што віленчукі, калі была абвешчана трывога, прычым звычайна там зранку прычынаешся, чытаеш літоўскія навіны і бачыш, о, прыляцее там зонда, а тут дрон упаў, і ўсе, дарэчы, крычалі, я памятаю, першы прыляцеў, усе крычалі, што гэта такое, ніхто не папярэдзіў. Вось, і такім чынам яны хочуць раздзёргаць да таго, калі нервы ў еўрапейцаў не вытрымаюць, і зноўку адбудзецца тое, пра што я заўжды кажу, гэта праз дэмакратычны палітычны працэс проста прыйдуць прарасійскія сілы, якія будуць вось выкарыстоўваць гэтае пачуцце, там, скажем, пачуцце страху, пачуцце недаверу, беларусы цудоўна ведаюць, як можна пасеяць недавер да сваіх кіраўнікоў, да, вось, лідараў дэмакратычных сілаў. І ў выніку, вось, калі ласка, альтэрнатыва для Нямецчыны мае проста шалёны поспех па апошніх дадзеных. Ну які? Шалёны. Ну, адной з земляў яны, уласна кажучы, маюць вялікую перавагу. Я б таксама не назвала гэта шалёным, гэта зноў жа, да, цыклічнасць працэсу. Тут разлік Лукашэнкі і Пуціна, бо яны ў сімбіозе. Тут нельга казаць, што разлік Пуціна, разлік Лукашэнкі. У тым, што ім вось гэтымі неканвенцыйнымі, а гібриднымі метадамі атрымаецца давесці сітуацыю да таго, што ці з мясцовых палітыкаў набяруць вось гэтых рэкрутаў, якія будуць ажыццяўляць іхнія мэты, вырашаць іхнія задачы, ці праз тактыку дробных парэзаў, дыверсіі на логістычных лініях, на вытворчасцях, у першую чаргу звязаных на вайсковыя нейкія патрэбы, могуць нават дайсці да таго, што дыверсійныя групы засылаюцца і бяруць пад кантроль там пэўны населены пункт ці тэрыторыю. Гэта ўжо падстава, уласна кажучы, для гандлю. Падкрыкі, ой, галоўнае, каб людзі не гінулі, давайце-ка мы прымем іхнія ўмовы. І вось такім чынам якраз Пуцін і Лукашенко спадзяюцца прадухіліць канфлікт, пазбегнуць яго дакладней. Але калі гэта не атрымаецца, дык вось тут мы з вами ўжо казалі, пад восень у Расіі могуць скласціся такія ўмовы, што сапраўды ці глобальны удар, ці, уласна кажучы, чакаць, сидзець у сваім бункеры, пакуль у бункер не прыйдуць вашы ж набліжаныя і не насадзяць вас на вілы. Ну, я вам прапаную зрабіць перадачу напярэдадні апакаліпсіса. Вельмі добра будзе глядзецца. Так вось я якраз іншы бок, да, я не ведаю, вас уже, напэўна, запісны аптыміст. Памятаеце, я казала яшчэ ў мінулым годзе, што ў 27-м я вярнуся. Вось паўтараю, я ў 27-м годзе вярнуся да хаты. У 37-м мы будзем назіраць новую рэч паспалітую ад мора да мора, аб'яднанне дзяржавы, якая будзе сталіца. Неважна, якая розніца, па чарзе. Вось. І я думаю, што дзесьці ў 35-м я пабудую сабе домік у Крыме. Навошта Крым? Такое неўтульнае месца. А я люблю Крым. Гэта мае татарскія гены, яны мяне ну можа быць так, штосьці. Шановныя гледачы, ну апакаліпсіс не адзіны сцэнар, можа быць яшчэ пажывём. Ну, як бы там ни было ў Беларусі, вот на самым пачатку гэтых змен, якія вы апісалі, ну раскоша не будзе і багацця. Выпаленая зямля. Спачатку, можа, это хутка адновіцца, но што там пасля лукашызма застанецца, так? І ведаеце, можа быць сітуацыя пачатку 90-х. У мяне просто ўспамінае з пачатку 90-х, нават вот канец 80-х, як я там стаю на заправку ў чарзе 3 гадзіны, малое дзіця. І ўжо сидзець немагчыма, все 3 гадзіны, каб машыну заправіць. У нас з дзіцёнкам стаяла 4 гадзіны, каб набыць абезьянку. Вот так. Вот такую тут, да, это... У нас быў у гасцях Сергей Верамеенко на мінулай праграме, і ён прыгадаў такую гісторыю, што вот ён служыў у марскім флоце перад тым, як разваліўся Савецкі Саюз. Іх так кармілі, што ён страціў 12 кілаграм вельмі хутка. І аднойчы далі батон. Я сам быў у савецкім войску. І ў яго пацяклі слёзы з вачэй, такім смачным падаваўся яму гэты батон. Вот это Савецкі Саюз, савок.
Можа такое ў Беларусь вернуцца, вот такія экстрэмальныя варыянты? Можа, конечно, Пачатак можа. 90-х і нават горш. Але я не бачу Але не нічога... апакаліпсіс ядзерны. Я не бачу ў гэтым ніякай трагедыі, канешне, можна, гэта зноў жа, да, ну, мы ж павінны расплаціцца за тое, што вось сидзелі, як на, ну, ладно, не буду казаць, як хто, і нічога не рабілі. Таму, да, можа, і чым далей, дарэчы, да, чым яшчэ больш гадоў прасидзіць Лукашенко, тым горш будзе пасля яго сыходу, і гэта зноў жа, ну, нема тут Амерыкі каму адкрываць. Канечне, таму дамок у Крыме я цалкам падзяляю гэтую ідэю. Не, дамок гэта ж пазней будзе. А спачатку, ну нічога, ну перажылі ж мы неяк 90-е, правда, выжылі, вось прыклад. Больш за тое, гэта быў самы аптымістычны перыяд, Так, прынамсі, у сапраўды, маім да, жыцці. бо ты ведаў, у цябе была надзея, што жыццё лепшае наперадзе, таму, ну... І я паспрабаваў банан упершыню там і гэтак далей. Это Ну, было хто цікава, пра як што, затышна. да. Я ў Дзяцінства. Маскве, калі ехаў у гістарычную бібліятэку, заўжды ішоў па Марасейцы, глядзеў на будынак нашай амбасады і бел-чырвона-белы сцяг наверсе. Да, Як гэта натхняла і радавала. У любым выпадку па жыцці заўсёды ўсё так ідзе, што становіцца лепш. Галоўнае дажыць. Спадар Еўген, навука нам падказвае, што ну вот як было пасля першай сусветнай, калі расійская імперыя развалілася, не да канца, на жаль, ну, не было поспехаў на вайне, так, і дэстабілізаваліся. Потым, калі Савок разваліўся, дарэчы, у Беларусі, ужо канчатковы прысуд яму ў віскулях падпісалі, тады ж тая ж самая сітуацыя. Вайна в Афгане, дзе не было стратэгічных поспехаў, і абваліліся цэны на нафту яшчэ. І вось, калі ласка, навука падказвае канец такой імперыі зла. І зараз, па ідэі, яны не дасягнулі поспехаў у вайне з Украінай, атрымалі ушчалепу ад украінцаў, па-мойму, па поўнай праграме. І, па-мойму, зараз ужо там пачынае мяняцца парытэт. Калі яны зараз па Маскве будуць біць этамі фламінга дронамі і там пачне палаць, но это прывядзе да наступстваў і хутка, вельмі негатыўных для Расіі. Як вы думаеце, вот я маю рацыю, спадзяючыся, што вот, магчыма, ўжо праз месяцы проста вот, яны могуць дэстабілізавацца, все памяняецца. Ну, спачатку гэтага году міжнародныя эксперты яны кажуць так, што вычарпаны рэсурсы эканамічнага росту Расіі за кошт вайсковай прамысловасці. Тое, ну, на што можна спадзявацца Расія, што ў сувязі з крызісам на Блізкім Усходзе ў раёне Персыдскай затокі, што гэта ўздыме кошты на нафту і ўздыме праблему патрэбы запаўнення хранілішчаў. І таму вось тое, што Трамп увёў палёгку з санкцыямі супраць расійскай нафты, ён, дарэчы, нядаўна працягнуў гэтую палёгку, вось ужо і брытанцы дазволілі завозіць паліва, зробленае з расійскай нафты. Но тут усё роўна. Нават не часова, тут іншая праблема. Па-першае, гэта ўсё роўна не дасць неабходнага эфекту, працяглага хаця б. А па-другое, украінцы, як вы адзначылі, яны нарасцілі свае магчымасці біць. Па аб'ектах на тэрыторыі Расіі мы бачым, з якой катэгорыі гэтыя аб'екты. Вам хоць задазваляйся экспартаваць нафту, калі вам будзе не праз што яе экспартаваць, будуць праблемы. Пуцін з Сі сустрэўся і не дамовіліся пра сілу Сібіры-2. Вось гэта, уласна кажучы, дэманструе, наколькі абмежаваныя магчымасці Расіі кампенсаваць тыя страты, якія яны маюць. Губляе вагу на І такім чынам... Адзінае, на мой погляд, што можа замарудзіць гэты працэс, гэта якраз перамовы з Беларусю захада, зняццё санкцый, і, магчыма, таму Украіна зараз так вось праціскае вось гэты наратыў, што з Беларусі рыхтуецца нешта. Дарэчы, вельмі слушнае меркаванне. Бо ну, сапраўды, вось тыя размовы пра перамовы з Лукашэнкам, пра зняццё санкцый, яны даюць якраз вось гэтую магчымасць пратрымацца Расіі. Да Беларусі это не санкцыі тут трымае гутарка пра зняццё санкцый на калій, там что-то там вот то, што на Гродна-Азоце робяць, і гэта не ну там што будуць там самалёт у Варшаву лятаць, можа быць у іншыя там гарады. Але не тое. Гутарка не пра тыя санкцыі, мы не ведаем, пра што там рэальна ідзе гутарка, да? Мы ведаем толькі тое, што нам даюць ведаць.
Таму не проста так, я думаю, што якраз Украіна вось гэту тэму прыціскае, бо сапраўды, калі раптам Еўропа пойдзе на гэтыя перамовы, чаго так дамагаюцца некаторыя сілы і некаторыя дзеячы, калі раптам гэта адбудзецца, то гэта азначае, што мы кансервуем сітуацыю не толькі ў Беларусі, але і замароджваем працэс развалу Расіі і перамогі Украіны. Таму гэта вельмі важна. Шановныя госці, дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. У той малітве амерыканскага прапаведніка у Менску не так даўно прагучала, што там жа ж маліліся за Лукашэнку, за Трампа, за Пуціна, што Гасподзь памагі праз гэтых людзей, што яны інструменты, все-таки каб быў пазітыўны вынік. А намераў гасподніх ніхто не ведае, але хутка мы даведаемся. Да сустрэчы.